Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Дорогие браты и сестры, сегодняшнее Євангеліє розповідає нам черговий випадок оцелення. І як ми вже неодноразово говорили, що всі ті чуди, які здійсняє Ісус Христос у Євангелії, Він здійсняє не просто там, не з практичних таких утилітарних методів, не лікар, який оцеляє хворих, і він не чоловік, якого професійним обов'язком з'являється вернути здоров'я усім тим, хто хворіє. Ні, усі ті речі, які він робить у Євангелії, вони називаються на євангельській мові, на мові Біблії, і вони називаються навіть не цудові. Слово «цуд» використовується у Біблії вельми рідко, кілька разів тільки. Ось. Але ці всі речі називаються знаками. Значить, що те, що робить Христос у Євангелії, і воно не просто несе некую практичну мету, не просто ось хворий чоловік прийшов паралізований, почав ходити, почав працювати, заробляти там собі на життя, на свою сім'ю і так далі. Ні, те, що Христос зробив, це певний знак для усіх поколінь християн, які будуть жити після цих євангельських подій, щоб передати їм певну правду. Яку ж правду передає нам сьогоднішнє Євангеліє? Я бы сказал, что оно говорит про одну из наиважнейших речей для нашей веры, что Иисус Христос пришел в этот свет даровать нам грехи. И мы, когда думаем про то, когда разважаем, ну, может не мы, а в принципе люди, когда разважают про то, на во что верить у Бога, на во что быть христианином, на во что верить у Иисуса Христа, и они худшей ставят перед собой некие так само такие практичные меты. Ну, вот я буду там верить у Бога, Бог будет мне допомагать у моим житті. Бог будет робить мне нечто доброе. И когда люди про это думают, ну, у залежности от своей, там, не ведаю, культуры, выхованности и адукации, это набывает больше примитивные, ці менш примитивные формы. Для, наприклад, не ведаю, чоловіка, ну, зовсім ніякої там примітивної культури, це значить, що буде допомагати йому Бог у ніяких практичних речах. Там він буде добре заробляти, огород його буде рости добре, там, скотина його буде плодитися добре і так далі, і так далі. Для человека больше высокой культуры, ну вот мы, например, не ведаю, переживаем из-за того, что в свете панует пандемия. Мы будем, значит, верить, мы будем молиться, и пандемия спынется. И там переживаем за нашу країну, и мы будем верить, молиться, и в нашей країні все стане на своем месте. Магчыма, але не про гэта рэч. Не про гэта, не ў гэтым рэч, не про гэта мова, у той нашей веры, якую дае нам Бог. Так, Бог вырашае і наши такія жыццёвыя пытанні, больш ці менш індывідуальныя, больш ці менш асабістыя. Але самае галоўнае пытанне, якое вырашыў Бог, гэта дараванне наших грахоў. Гэта дараванне таго ўсяго, што мы зрабілі ў нашым жыцці не так. Гэтае слово грэх, может быть, я уже паўтаруся, але гэта слово, якое як бы так массовой культурой, я думаю, что специально, может быть, антихристианскими разными плынями, еще там, не ведаю, с 18-19 стагоддзя, и оно не так, ну, позбавилось своей эмоции, позбавилось своего значения, позбавилось той жахливости, якую оно несе. Бо там, не ведаю, з эпохи осветництва, за 17 стагоддзя грахом называли, людям старались довести, что грех это нечто такое доброе, это что-то доброе, але вось церква, вось гэтые там дядьки там у чорных долгих вопратках, и они хотят позбавить людей радости життя, и они хотят позбавить людей там некого там задовольнения, и они тому называют грехом разные там речи, для того, как тримать усіх под контролем, для того, как тримать усіх под своей уладой. Это на самой справе неправда. Под уладой тримають людей не церква, але грех акурат тримає людей під своєю уладою. Ось сьогодні, наприклад, перед службою, коли я тут приїхав, рихтувався, некілька чоловік, вони вже тут були під уладою греха, ходили тут по гэтым дворі, не ведаю, там, вони збирали бутельки, ці щось, вони там інше робили, але гэты грех їх уже кудись повел на некие там підприємства, так сказати, вони там свої некие справи там уже ладять, бо грех ими керує, грех алкоголізму, грех п'янства.
І грэх гэты іх ужо пацягнуў кудысьці з раней, кудысьці, дзе там можна яшчэ трошки сабе гэтага граху хапнуць. Вось. Мы, конечно, не такія грэшнікі, бо гэта, да, сапраўды, гэта такі просты прыклад. Чалавек хворы на алкагалізм, на наркаманію, гэта грэх. Але ў кожнага з нас ёсць той грэх і тая залежнасць, ад якой мы пакутуем. І кожны з нас, калі стане шчыра ў праўдзе, ведае ўсе тыя факты, ўсе тыя схільнасці свае, якія ў нашым жыцці ёсць і ў якіх мы павінны раскаяцца. А калі не ведае, ну так трэба вучыць сябе, вывучаць сябе і шукаць свае сумленні. Для гэтага мудрыя людзі пісалі там спрадвеку рахункі сумлення, якія ёсць у нашых малітоўніках, у друкаваных ці ў электронных. І там ёсць гэтыя адказы, ёсць гэтыя пытанні, на якія мы павінны сабе шчыра даць адказ. Што я ў сваім жыцці зрабіў не так. Вось з уласнага вопыту калісьці, да, там, мне здавалася, што я ўжо скончыўшы семінарыю, ўжо там колькі год святарства маючы, я ўжо ведаю ўсё ў сабе. Але у пэўны момант я адчыніў той малітоўнік, якім карыстаўся калісьці ў часы свайго семінарыйнага навучання і прачытаў той рахунак сумлення, які я там таксама неаднаразова рабіў, рыхтуючыся да споведзі падчас свайго навучання. Я столькі ў сабе новага адкрыў, я столькі знайшоў у сабе тых недахопаў, якія я калісьці ведаў пра іх, а потым неяк яны ў мяне адышлі на другі план, я пра іх забыў. І гэта хутчэй не ведаеце, не нейкія там страшныя грахі, а хутчэй такое занядбанне добра, якое мы ў нашым жыцці маглі бы зрабіць. Тое, што мы з-за сваёй там, не ведаю, леннасці, з-за сваёй такой нейкай абыякавасці не робім, а маглі бы. Тое, што мы маглі бы ў сваім жыцці духоўным развіваць. Не тое, што мы там, не ведаю, прыйшлі і пакрыўдзілі чалавека, не, але мы не дапамаглі чалавеку. Мы не тое, што там зрабілі нешта дрэннае самі, але мы не зрабілі добрага. Мы сядзелі сабе, як не ведаю, як гародні наглядзелі, там, не ведаю, там, навіны, чыталі там нешта там простае і лёгкае, замест таго, каб рабіць добро, замест таго, каб расці, замест таго, каб павышаць свою духовность, замест того, как наближаться до Бога, наближаться до інших людей и нести людям добро, нести людям Бога, нести людям ту веру, то есть сведчение веры, якая наше сердце так само закранула, якая наше сердце так само калісьці узрушила и робить тое, что мы каждую неделю там прочинаемся рано, идем у церкву, идем на литургию. Гэта так само наши грахи. Не толькі тыя грахи, якія мы там зрабілі нешта страшнае, не. Тое дробнае занядбанне, тыя невялікія правіны наши, якія мы робім кожны дзень. Гэта тое, што абражае Бога, тое, што крыўдзіць бліжняе, тое, што нам самім шкоду прыносіць у першую чаргу. І вось ад гэтага нас Бог збаўляе. Ад гэтага Ён збаўляе нас праз тое, што Христос памёр на крыжы. Гэты Бог, які стварыў увесь свет, распрацаваў той план, про які мы не раз гаварылі. Сам нарадзіўся як чалавек, прыйшоў гэты свет, узяў, не зрабіў, вось хто не зрабіў ніводнага граху, той і памёр за гэтыя ўсе нашы грахі. І пра гэта сённяшняе Евангелие. Христос наўмысна робіць такую правакацыю ў сённяшнім Евангелии. Кажа, што вось даруюцца табе грахі, чалавек, даруюцца табе грахі. І усе разумеюць, што ён прэтэндуе на тое, каб стаць Богам. Ён сябе Богам называе, бо грахі гэта тое, што толькі Бог можа дараваць. Але Христос дае ім мудры адказ. Глядзіце, вось і ацаленне. Глядзіце, вось мои словы. Я наўмысна іх сказаў. Што вы думаеце пра гэта? І бачыце, і сімвал гэтага хворага чалавека сёння таксама для нас важны, што хворы чалавек быў там не ведаю, ні аднарукі, ні аднаногі, ні гарачка ў яго была, ці там не ведаю, ні жывот у яго балеў. Ён быў паралізаваны. Гэта быў чалавек сабе і чалавек, але нічога не мог рабіць, ні рукой паварушыць, ні ногою, ні зрабіць нешта карыснае. Цяжарам быў для ўсіх ён тады, у той час. У тыя цяжкія часы, у тыя часы старажытныя, калі кожны чалавек мусіў працаваць, для того, каб выжыць, для того, каб харчавацца, ён быў цяжарам для сваіх блізкіх. Зараз паралізаваны чалавек нялёгкая справа для ягонага атачэння, а ў той час гэта ўвогуле была катастрофа, гэта ўвогуле хтосьці мусіў працаваць за дваіх, для того, каб такого чалавека яшчэ падтрымаць і пракарміць. І мы з вами паралізаваныя духоўна, часамі фізічна, калі не можам зрабіць нешта карыснае, тое, што нам трэба фізічна зрабіць.
І Христос нас ад гэтага ацаляе. Ацаляе ад тых грахоў, якія нас прыводзяць да гэтага параліча, якія прыводзяць нас да гэтай расслабленасці, як кажа Святое Писание, вельмі добрае слово, тому что да, может это у нас не паралич, такая расслабленность, мы такие расслабленные, расслабились мы, нельзя расслабляться. Трэба змагацца, мы вядзем духовную барацьбу, мы вядзем духовную працу. До гэтага нас Господ кліча. І дае нам неабходныя для гэтага сродкі. Галоўны з якіх это прабачэнне нашых грахоў. І он робіць нас новымі людзьмі. Што бы мы ни нарабілі, чаго б мы не наварацілі ў нашым жыцці, прыходзім на споведь, і он кажа, даруюцца табе грахі твае. І дае нам новы шанс, дае нам новае жыццё. Карыстаемся гэтым шансам, карыстаемся гэтым новым жыццём, каб быць новымі людзьмі, каб быць сапраўды тымі людзьмі, якія могуць годна насіць гэтае званне хрысціянаў. Не таму, што мы такія добрыя, але таму, што такі добры наш Господ, наш добры Бог, які даруе нам у сваёй міласэрнасці прабачэнне грахоў. Амінь.